Наша праграма неаднойчы распавядала пра тое, што пасля будаўніцтва заводу беленай цэлюлозы ў Светлагорску жыхары наваколля скардзяцца на едкія выкіды. Апошнія 3 месяцы на цэнтральнай плошчы Светлагорску збіраецца група мясцовых актывістаў. Яны дабіваюцца кантролю над выкідамі нядаўна пабудаванага заводу. Так, яны вельмі шкодна ўплываюць, асабліва на арганізмы маладых людзей і дзяцей. У іх пачынаюцца хваробы нервовай сістэмы, адставанне ў развіцці. Гэта ўжо дакладна зафіксавана. Актывісты спрабуюць зрабіць інфармацыю пра шкоднасць вытворчасці на прадпрыемстве агульнадасяжную для грамадзянаў. А вось калі мы тут не будем стаять, калі мы будем вырашаць праблемы за дзвярыма, за якімі ніхто не бачыць, што мы там вырашаем, праблемы не будзе вырашацца. Пишем письма. То, что мы даже судимся, это большинству неизвестно. А это хоть кто-то да и узнает. Мы патэлефанавалі ў дыспетчарскую службу заводу. Менавіта туды накіроўваюць мясцовых жыхароў занепакоеных выкидами. Есть бегущая стакана в здании. Приезжайте, смотрите, все там написано. Сколько, чего и как. Пры канцы сакавіка дзяржаўныя тэлеканалы паказалі серыю рэпартажаў, прысвечаных заводу. Прадстаўнікоў уже недзяржаўных медыяў у гэты прыстур не запрашалі. Вопрос неприятного запаха в Светлогорском районе долгие месяцы буквально висел в воздухе. Вину местных жителей сразу возложили на новый завод. На первых порах... Паводле рэпартажаў, цяпер усе праблемы развязаныя. Лабораторный контроль 3 раза в смену. Кастинг проб по 9 показателям. Превышения норм нет. При том, что требования жесткие, белорусские даже выше мировых. Такого рода інфармацыю, якую падаюць дзяржаўныя СМІ, яна не зусім праўдзівая, і многія людзі, хто бачылі гэты сюжэт, вераць у тое, што ўсё стала нашмат лепш. Жыхары ж Якімавай Слабады распавялі нам, што амаль адразу пасля выхаду гэтага сюжэту адбыўся чарговы выкід. Вот в сюжет был у 9:00, выступил нас директор ЗБЦ, Круг, так, выступил Олейников и сказали, что у нас все хорошо, идеально, что на 60% уже завод вышел, запаха нету, а дальше будет еще лучше. И в то же время 3:30 утра начался тошнотворный, ядовитый химический запах. И продолжался он еще 11:30, запах был. Усе, хто долучаецца до размовы з нами, подтверждают факт выкиду. Я в пятницу была на работе, пришла с работы вообще. Во-первых, что горел этот самый нос невозможно, глаза слезились, и горло очень болело. И вот после дня, как отработала, так 3 суток не могу вычихать это все. Противный запах, ну как вам сказать, это ж, даже можно сказать, в туалете приятнее пахнет, чем вот эта вот зараза. Понимаете? Я пошла к врачу, ну я, правда, платно пошла, то что туда талон не взять. Он сказал, у вас аллергический ринит. Я говорю, так откуда ринит? 60 лет прожила, аллергия, мол, аллергия на что-то. А он говорит, да как, что, экология какая? Так вы ж в Слободе живете, там же завод у вас. Тут еще наракают на авторов репортажей для державных каналов. Никто не приезжал, и никто ничего, никого не видел. Чтобы мы сегодня молчали, если на сегодняшний день невозможно жить. А вось кантактаваць жыхарам з прадстаўнікамі недзяржаўных медыяў прадстаўнікі мясцовых уладаў настойліва не раяць. Приходит милиция, составляют протоколы, опознание и т.д. и т.п. Магчыма, менавіта таму на сустрэчы з журналістамі прыходзяць адныя пенсіянеры. Маладыя баяцца згубіць працу. Маўляў, ім яшчэ дзяцей гадаваць.